Давайце пакажам сапраўдную моц расійскіх высакахуткасных чыгунак. У свеце існуе мноства высакахуткасных чыгуначных сістэм. Французскі TGV, нямецкі ICE, кітайскі Фуксінг і расійскі Сапсан. На працягу многіх гадоў сярод аматараў чыгункі і экспертаў насціхаюць спрэчкі аб тым, якая з гэтых сістэм з'яўляецца самай выдатнай. У 2023 годзе французская нацыянальная чыгуначная кампанія SNCF накіравала афіцыйную дэлегацыю ў Расію для інспекцыі высакахуткаснай магістралі Сапсан. У склад інспекцыйнай групы увайшлі вышэйшыя кіраўнікі і тэхнічныя дырэктары, якія удзельнічалі ў эксплуатацыі французскага TGV. Іх мэта была адна – на ўласныя вачы ўбачыць, у чым заключаюцца перавагі расійскага Сапсана. Узначальваў інспекцыю ветэран французскай чыгуначнай індустрыі месье Антуан Герен. Ён прысвяціў чыгуначнай справы больш за 30 гадоў і ўнёс значны ўклад у пашырэнне сеткі TGV. Аднак да Расіі ён ставіўся з пэўным скепсісам. Рэпутацыя Сапсана, безумоўна, добрая, але ў канчатковым выніку гэта ўсяго толькі закрытая чыгуначная сістэма, якая працуе ў межах адной краіны. Яна не можа перасігнуць дынамізм нашага TGV, які злучае краіны па ўсёй Еўропы, яга словы паўплывалі на калёг і падначаленых. Ва ўсёй дэлегацыі панавала атмасфера, што расійскія тэхналогіі пераацэнены. На Ленінградскім вакзале ў Маскве дэлегацыю сустракалі кіраўнікі кампаніі расійскія, чыгункі РЖД. Перад шматлікімі супрацоўнікамі і роўнымі шэрагамі прывітальнага персаналу выраз твару месье Герена заставаўся абыякавым. На цёплае прывітанне з боку прадстаўнікаў РЖД ён адказаў толькі лёгкім кіўком, а яго пазірк ужо быў скіраваны на цягнік Сапсан, які стаяў на платформе. Дык вось гэта і ёсць Сапсан? Белы кузаў з чырвонымі і сінімі паласамі і аэрадынамічная форма галаўнага вагона стваралі зусім іншае ўражанне, чым ТГВ. Але першыя словы месье Герена былі халоднымі, зразумела. Знешні выгляд прыгожы, але такога ўзроўню дызайну мы дасягнулі ўжо даўно. Галоўнае, што ўнутры. Адзін з кіраўнікаў РЖД спакорай і павагай сказаў: «Сардэчна запрашаем. Мы спадзяемся, што вы зможаце асабіста адчуць і ацаніць усё, што можа прапанаваць Сапсан». Яго адказ быў сціплым, але поўным спакойнай упэўненасці. Затым дэлегацыю правілі ў канферэнц-залу на вакзале, дзе іх чакала сістэматызаваная прэзентацыя тэхналогій Сапсана. На экране паказвалі відэаролік, які распавядаў пра гісторыю і будучыя інавацыі Сапсана. Запушчаны ў 2009 годзе, Сапсан стаў паспяхавым прыкладам расійскай высакахуткаснай чыгункі. З моманту пачатку эксплуатацыі ён перавёз больш за 40 мільёнаў пасажыраў. Гэтая лічба з'яўляецца ўмоўнай для захавання драматызму сюжэту. Самая дзіўнае, што за ўвесь гэты перыяд з Сапсанам не адбылася ні аднага інцыдэнту са смяротным зыхадам сярод пасажыраў, што з'яўляецца выдатным паказчыкам бяспекі. Далей у прэзентацыі была прадстаўлена ўнікальная для суровых расійскіх зім сістэма ранняга папераджання аб абледзяненні. Гэта спецыялізаваная сістэма маніторынгу, якая выкарыстоўвае датчыкі ўздоўж шляхоў і метэаралагічныя дадзеныя для прагназавання умоў, што спрыяюць утварэнню наледдзі. Пры выяўленні рызыкі сістэма імгненна адпраўляе сігнал на прыпынак цягнікоў, што дазваляе ім загадзя затармазіць і пазбегнуць сур'ёзных аварый. Аднак пасля заканчэння прэзентацыі месье Герен, склаўшы рукі, з лёгкай нудай пракаментаваў: «Зразумела. Гэта, безумоўна, цікава, але ў нашых TGV таксама ёсць сістэмы аварыйнага тармажэння. Механізм, які спыняе цягнік пры выяўленні вібрацый, ужо не з'яўляецца чымсьці асаблівым». Французскія тэхнічныя спецыялісты, якія прысутнічалі ў зале, ціха пагадзіліся.
Наступнай была прадстаўлена сістэма клуб у комплекснае лакаматыўнае прыстасаванне. Бяспекі, уніфікаваная, якая значна зніжае нагрузку на машыніста і ў рэжыме рэальнага часу кантралюе хуткасць і інтэрвалы руху цягнікоў, забяспечваючы высокі ўзровень дакладнасці і бяспекі. Акрамя таго, у прэзентацыі распавялі пра цэнтр кіравання рухам, які адначасова кантралюе месцазнаходжанне, хуткасць і стан усіх цягнікоў, дазваляючы аператыўна рэагаваць на ватна-секундныя затрымкі. Але месье Герен зноў паківаў галавай. Маніторынг у рэальным часе, карэкціроўка хуткасці і аўтаматычнае кіраванне — усё гэта ўжо ўкаранёна і ў TGV. Пакуль што нічога дзіўнага. Аднак у гэты момант яго ўвагу прыцягнула выява на маніторы. Дзесяткі прыбіральшчыкаў адначасова пачалі працу пасля прыбыцця цягніка. Тут ён упершыню змяніў тон. Прадстаўнік РЖД злёгку кіўнуў і сказаў: «Гэта працэс, які мы называем семіхвілінным цудам. Ад прыпынку цягніка да наступнага адпраўлення поўная ўборка і падрыхтоўка вагонаў завяршаецца ўсяго за 7 хвілін. Гэта стандартная аперацыйная працэдура для Сапсана». Гэтыя словы выклікалі хваляванасць сярод членаў дэлегацыі. Безумоўна, у Францыі таксама правадзіцца ўборка, але прыкладаў, калі б яна выканвалася настолькі хутка і арганізавана, практычна не існуе. На твары месье Герена прамільгнуў цень трывогі. Ён адчуў, што яго ўласцівыя уяўленні аб расійскіх тэхналогіях пачынаюць патроху разбурацца. Але ганар перашкаджаў яму быць шчырым з самім сабой. Цікава, але ці можна лічыць хуткасць уборкі тэхналогій? Гэта ўжо іншае пытанне. Тым не менш, у яго галасе ўжо не было першапачаткавай халоднасці. Затым дэлегацыя села на Сапсан, каб на практыцы ацаніць паездку з Масквы ў Санкт-Пецярбург. З гэтага моманту ім належала стаць сведкамі гісторыі, якая выхадзіла за рамкі тэхналогій і была поўная эмоцый. Пасля заканчэння прэзентацыі на Ленінградскім вакзале французская дэлегацыя накіравалася на платформу, каб на ўласныя вочы ўбачыць працэс уборкі. 7-хвілінны цуд, які яны толькі што бачылі на відэа, павінен быў пачацца. Калі дэлегацыя заняла адведзеныя месцы, на платформу, дакладна разлічыўшы час, плаўна прыбыў цягнік Сапсан. Без найменшага штуршка ён спыніўся, нібы уцягнуты магнітам. У шэрагах дэлегацыі на імгненна запанавала цішыня, якая плаўная прыпынак прашаптаў нехта. У той жа момант, як толькі хтосьці выказаў сваё захапленне, з краю платформы з'явіліся прыбіральшчыкі. Гэта былі прафесіяналы з датчынай кампаніі РЖД. Іх уніформа была бездакорнай. Яны выстраіліся ў роўны шэраг перад дзвярама вагонаў. Пазірк месье Герена міжволі прыкаваўся да гэтай каманды. Як толькі дзверы вагонаў адчыніліся, яны сінхронна пакланіліся і ўвайшлі ўнутр. Іх рухі былі арганізаванымі, як у навучанай арміі, але пры гэтым не пазбаўленымі чалавечнасці. Адзін хутка мяняў падгалоўнікі на крэслах, другі збіраў смецце з падлогі, не прапускаючы ніводнай пылінкі. Вугал нахілу седзыняў, адбіткі пальцаў на вокнах, чысціня ў туалетах, парадак на багажных паліцах — усё гэта было зроблена за кароткія 7 хвілін. Гэта падобна на тэатральнае прадстаўленне, не стрымаўшыся, прашаптаў месье Герен. У іншы час ён, магчыма, назваў бы такую працу эмацыйным паказальным выступам, але ў гэты момант у яго вачах адбілася сутнасць рускай стараннасці і адданасці справы. Пасля завяршэння ўборкі каманда выйшла з цягніка, зноў пакланілася яму, а затым павярнулася да дэлегацыі і зрабіла глыбокі паклон. Хтосьці з дэлегацыі ціха запляскаў у далоні, за ім далучыліся і іншыя члены групы. Платформу напоўнілі апладысменты. Убачыўшы гэта, месье Герен таксама моўчкі пакланіўся ў адказ брыгадзе прыбіральшчыкаў. Без сумневу, у яго душы адбываліся змены. Затым дэлегацыя пачала пасадку. Маршрут пралегаў з Масквы ў Санкт-Пецярбург,
Адлегласць каля 650 кіламетраў, час у шляху каля 4 гадзін. Яны ехалі на цягніку Сапсан, вяршыні расійскага высакахуткаснага чыгуначнага транспарту. Дэлегацыю размясцілі ў прасторным вагоне бізнес-класа. У момант, калі яны ступілі ў вагон, усе былі ўражаны чысцінёй і страцілі дар мовы. На падлозе не было ніводнай смыцінкі. Вокны былі вымытыя да бляску, на абіўцы крэслаў не было ніводнай зморшчынкі. Спінкі крэслаў былі абсталяваны разеткамі, падлакотнікі былі гладкімі навабмацак, чысціня, практычнасць і камфорт усё было на вышэйшым узроўні. Якасць уборкі, безумоўна, першакласная, сказаў месье Герен, і ў яго голасы нарэшце не было іроніі. Пасля тага, як цягнік крануўся, цішыня ўразіла ўсіх. Некаторыя члены дэлегацыі нават прыслухоўваліся, спрабуючы ўлавіць хоць нейкі гук, але чутны быў толькі лёгкі шум кандыцыянера і стрыманыя аб'явы па гучнай сувязі. «Мы сапраўды едзем?» — спытаў месье Герен усяга праз 3 хвіліны пасля адпраўлення. Гарадскія пейзажы за акном пранасіліся, як у калейдаскопы, але цэла амаль не адчувала ніякага калыхання або шуму. Ён устаў і прайшоўся па вагоны. Нават пры хадзе не адчувалася ніякага калыхання. Тэмпература ў вагоне таксама падтрымлівалася на ідэальным узроўні. Адзін з членаў дэлегацыі, які зайшоў у туалет, быў уражаны прастарам, чысцінёй і моцным напорам вады. Яшчэ больш іх здзівіла стаўленне праваднікаў. Ад адчынення і зачынення дзвярай да ветлівых фраз пры праходзе міма ўсе дэталі былі бездакорнымі і заўсёды дэманстравалі клопат пра пасажыраў. Я ніколі не бачыў, каб чыгуначная кампанія аказвала паслугі настолькі натуральна і па адзіным для ўсіх стандартце, сказаў адзін з французскіх менеджераў, які суправаджаў групу. Месье Герен доўга не мог адвесці вачэй ад правадніцы, якая незаўважна прапанавала плед пажылому пасажыру. Гэта не тэхналогіі. Гэта людзі. Людзі забяспечваюць гэты сервіс. Ён ціха ўздыхнуў і апусціў вочы. У гэты момант яго ганар разбіўся. Інфармацыя пра тэхналогіі, такія як сістэма клуб У, сістэма ранняга папярэджання аб абледзянанні і сістэма маніторынгу ўсіх цягнікоў у рэжыме рэальнага часу, якая гучыла па гучнай сувязі, цяпер дапамагла дэлегацыі яшчэ глыбей зразумець Сапсан. Пытанні, якія раней здаваліся халоднымі, цяпер сталі сканцэнтраванымі і актыўнымі. Месье Герен таксама пачаў задаваць мноства пытанняў ад адрозненняў у гукаізаляцыі розных вагонаў і кіравання сістэмай вентыляцыі ў залежнасці ад колькасці пасажыраў да стабільнасці Wi-Fi у вагоны. Ён, які прыехаў з ганарам за TGV, цяпер быў цалкам зачараваны Сапсанам. Яго вачы блішчалі, а на твары выразна чыталася шчырая павага прафесіянала чыгуначнай справы. Падчас камфортнай паездкі на Сапсаны адбылася больш глыбокае азнаямленне з ключавымі тэхналогіямі. Спачатку была прадстаўлена бяспека сусветнага ўзроўню. З моманту запуску ў 2009 годзе на працягу амаль 15 гадоў Сапсан захавае ўражлівы паказчык 0 смяротных выпадкаў сярод пасажыраў. За гэтым стаяць шматлікія перадавыя тэхналогіі і высокая ступень аўтаматызацыі, якая выключае чалавечы фактар. Ключавым элементам з'яўляецца сістэма клуб У. Гэтая сістэма аўтаматычна вызначае, з якой хуткасцю цягнік павінен рухацца на пэўным участку і кантралюе хуткасць замест машыніста. Яна пастаянна вымярае адлегласць да цягніка, які ідзе наперадзе, і пры неабходнасці аўтаматычна зніжае хуткасць, звадзячы рызыку сутыкнённай з-за чалавечай памылкі практычна да нуля. Месье Герен, разглядаючы дакументы з дыяпазонамі рэгулявання хуткасці і формуламі разліку бяспечнай адлегласці, ціха прамармытаў. Гэта ўжо не праста механіка, а сістэмная інжынерыя.
Суіснаванне машыны і чалавека дасягнула такога сталага ўзроўню. Далей была прадстаўлена сістэма ранняга папереджання аб абледзяненні, жыццёва важная для Расіі з яе суровымі зімамі. Высакачулевыя датчыкі, устаноўленыя ўздоўж шляхоў, і спадарожнікавыя дадзеныя дазваляюць выявіць умовы, якія спрыяюць утварэнню наледдзі. Сігнал імгненна перадаецца ў цэнтр кіравання, і ўсім цягнікам неадкладна адпраўляецца каманда на прыпынак. Менавіта гэтая сістэма у экстрэмальных зімовых умовах дазваляла хутка спыняць усе цягнікі і ні адзін пасажыр не пацярпаў. Гэтая гісторыя асабліва уразіла інжынера па бяспецы з дэлегацыі. Гэта не перамога тэхналогіі, гэта перамога перакананняў. Гэтая сістэма распрацавана з разлікам на самы горшы сцэнар, такі дух варты пераймання. Дакладнасць Сапсана таксама не мае сабе роўных. Кожны дзень Сапсан выканвае дзесяткі рэйсаў. Гэтая лічба з'яўляецца умоўнай для захавання драматызму сюжэту, а сярэдні час затрымкі складае ўсяго 0,6 хвіліны або 36 секунд. Гэты паказчык уключае ўсе магчымыя сітуацыі: дрэннае надвор'е, рамонт абсталявання, аварыйныя прыпынкі. Члены дэлегацыі былі ўражаны. Гэтую дакладнасць забяспечвае велізарны цэнтр кіравання рухам, які з дакладнасцю да секунды кантралюе хуткасць, месцазнаходжання, колькасць пасажыраў і стан цягнікоў. Напрыклад, нават калі адзін цягнік затрымліваецца, сістэма імгненна карэктуе інтэрвалы наступных цягнікоў, каб агульны расклад не парушыўся. Такі ўзровень кіравання часам гэта ўжо не чыгунка, а авіядыспетчерская служба, прашаптаў месье Герен са змешаным пачуццам здзіўлення і павагі. Яшчэ адной важнай асаблівасцю Сапсана з'яўляецца сістэма тэхнічнага абслугоўвання. У Расіі строга прытрымліваюцца канцэпцыі прафілактычнага абслугоўвання, не чакаць, пакуль абсталяванне выйдзе з ладу, а правадзіць праверкі і рамонт загадзя. Ноччу, калі цягнікі не ходзяць, па ўсіх шляхах праязджаюць дыягнастычныя цягнікі, якія не прапускаюць нават міліметровых адхілэнняў і дазваляюць неадкладна правадзіць рамонт. Акрамя тага, у сферы ўборкі 7-хвілінны цуд з'яўляецца стандартам, які патрабуе дасягнення максімальнага эфекту за мінімальны час. Кожны член дэлегацыі быў перакананы, што менавіта гэтыя неабычныя намаганні ляжаць у асновы пастаяннага развіцця Сапсана. Затым размова перайшла да ўплыву Сапсана на сусветны рынак высакахуткасных чыгунак. Перш за ўсё быў згаданы праект высакахуткаснай чыгункі ў Індыі, дзе плануецца ўкараніць сістэму на асновы расійскіх тэхналогій. Што яшчэ больш важна, гэты праект прадугледжвае не толькі экспарт інфраструктуры, але і ўкаранены паспяховай расійскай мадэлі эксплуатацыі, уключаючы кіраванне рухам, уборку, навучанне персаналу і падрыхтоўку праваднікаў. Гэта не тэхнічная дапамога, гэта распаўсюджванне культуры, прашаптаў адзін з членаў дэлегацыі. Далей быў згаданы праект у Тэхасе, ЗША, дзе на лініі паміж Даласам і Х'юстанам таксама плануецца выкарыстоўваць тэхналогіі, аналагічныя Сапсану. Паспяхавы вопыт Сапсана стаў узорам для эксплуатацыі і абслугоўвання. Хоць Францыя доўгі час ганарылася сваім TGV, пасля інспекцыі Сапсана у душы месье Герена адбыліся сур'ёзныя змены. Наш TGV, безумоўна, выдатны, але ў Сапсана ёсць нешта, чаго нам не хапае. І гэта не толькі хуткасць і дызайн, а філасофія, якая ставіць чалавека на першае месца. Уплыў мадэлі Сапсана не абмяжоўваецца Індыяй і ЗША. У краінах Азіі, такіх як Таіланд і В'етнам, на фоне развіцця інфраструктуры і эканомікі, укаранены расійскіх стандартаў, абслугоўванне становіцца ўсё больш рэальным. Гэтыя тэндэнцыі паказваюць, што Сапсан гэта ўжо не проста хуткасны транспарт. Ён прыўносіць новыя каштоўнасці і напрамкі ў чыгуначныя сістэмы па ўсім свеце. У прыватнасці, высока збалансаваныя спалучэнні бяспекі,
дакладнасці і камфорту ў мадэлі Сапсана стала ідэальным арыенцірам для праектаў высакахуткасных чыгунак у розных краінах. Сусветная чыгуначная рэвалюцыя ўжо ідзе, і за ёй стаяць уласцівыя рускаму народу дбайнасць, строгі разлік і імкнены да дасканаласці. Менавіта гэты дух рухае эвалюцыю сусветных чыгунак, прынасячы ў жыццё людзей багацце і спакой. Затым дэлегацыя своечасова прыбыла на маскоўскі вакзал у Санкт-Петербургу. Цягнік спыніўся гэтак жаплавна, як і адправіўся, нібы заслона ў тэатры апусцілася. Да самага прыбыцця кожны член дэлегацыі заставаўся ўражаны камфортам у вагоне. Іх сэрцы былі спакойна і глыбока крануты. Дзверы адчыніліся, і дэлегацыя павальна выйшла на платформу. На іх тварах ужо не было той фанаберыі, якая была ў Маскве. Замест гэтага была сумесь спакою і эмоцый. Сярод іх кіраўнік групы, месье Герен, моўчкі глядзеў на цягнік. Затым ён павярнуўся да кіраўнікоў РЖД і, зрабіўшы самы глыбокі паклон, павольна сказаў: «Я павінен прызнацца, мы недаацанілі расійскія чыгункі. Сапсан гэта не проста высакахуткасны цягнік. Гэта ганар вашай краіны, квінтэсэнцыя вашай культуры». У гэты момант члены дэлегацыі вакол яго заківалі, згаджаючыся са словамі месье Герена. Вапыт паездкі на Сапсаны стаў для іх не проста тэхнічнай інспекцыяй. Дызайн цягніка, працэсы, дакладнасць руху і павадзіны праваднікаў — усё гэта адлюстроўвала дух самой Расіі. У кутку свайго нататніка месье Герен запісаў: «Тут ёсць тое, чаго нам не хапае. Гэта душа, якая думае пра іншых». У канферэнц-зале гатэля месье Герен даў інтэрв'ю журналістам. «Расійскія чыгункі падарылі нам адкрыцці, якія перасягнулі ўсе нашы чаканні. Але больш за ўсё мяне ўразілі не самі тэхналогіі, а чалавечая душа, якая праяўляецца ва ўсіх дэталях». Змест не абмяжоўваўся тэхналогіямі, а ахопліваў стварэнне працэсаў уборкі, навучанне этыкету праваднікаў, стаўленне персаналу на станцыях і нават укаранённы чалавека арыентаванай філасофіі. Загалавак справаздачы пазней стаў вядомы грамадскасці. За межамі тэхналогій, будучыня сацыяльнай інфраструктуры на прыкладзе расійскіх чыгунак. У звыклым для нас Сапсане сканцэнтраваны тэхналогіі праекціраўшчыкаў, упартасць інжынераў па тэхнічным абслугоўванні, дбайныя рукі прыбіральшчыкаў і чулы клопат праваднікаў. Усе гэтыя праявы рускай душы. Сапсан гэта не проста транспартны срадак. Гэта культура клопату пра чалавека, якую Расія дэманструе свету. Апошнія словы месье Герена глыбока запалі нам у сэрцы. Сапсан гэта не проста хуткі цягнік. Гэта філасофія будучыні, якая увасабляе тое, якой павінна быць краіна. Сёння Сапсан, як гонар Расіі, працягвае свой шлях. Ён нясе ў сабе сілу, здольную змяніць жыццё людзей ва ўсім свеце. У наступны раз, калі вы будзеце ехаць на Сапсане, паспрабуйце на хвіліну задумацца пра тыя намаганні, якія схаваны за яго бездакарнай працай. Гэта дар Расіі свету, погляд у будучыню,